Шматколернасць татарскай нацыянальнай культуры можна пабачыць у Гомлі. Гэтак называецца выстава, што адкрылася ў палацы Румянцевых і Паскевичаў. Здесь представлены как полотна известных, именитых художников, которые ежегодно едут к нам в Елабугу на ежегодный арт-симпозиум по современной живописи, а также предметы из фондов Елабужского музея-заповедника. Это предметный ряд, это предметы интерьера, быта, также украшения, одежда. Ну, все, что принадлежало когда-то татарским семьям. Выстава з фондаў Елабужскага дзяржаўнага гісторыка-архітэктурнага і мастацкага музею-запаведніку праходзіць у межах Дзён культуры Татарстана ў Беларусі. І на гэтым супраца не заканчивается. Елабужский музей-заповедник начинает новый проект под названием «Башня». 20 молодых белорусских художников в скором времени окажутся в Елабуге и будут создавать свои шедевры, свои произведения искусства. Раней з адметнасцямі самабытнай татарскай культуры ўжо пазнаёміліся палачане і мінчукі. Выстава ж у Гомлі будзе дзеяць да сярэдзіны жніўня. Мастацкую стужку паводле габрэйскіх народных казак зняла рэжысёрка з Барысава Наталья Голава. Фільм «Чароўныя нажнічкі» у стылістыцы чорна-белага нямога кіно дэманструе танцы, строй ды фальклор беларускіх габрэяў, якія ў пачатку стагоддзя складалі палову жыхароў гораду. Здымалася карціна ў каларытных барысаўскіх дворыках, што паступова знікаюць пад сучасную забудоваю. Да тэмы падштурхнула і тое, што ў самой Наталі ёсць габрэйскія карані. Прыйшлося прачытаць каля сотні габрэйскіх казак, каб паводле іх напісаць сцэнар. І, канешне, там у гэтым сцэнарыі ёсць нейкія там тыповыя рысы, тое, што тычыцца габрэйскіх казак. Самае галоўнае, на мой погляд, гэта тое, што з жыдом заўжды нешта здараецца, але ніколі не мае ніякіх прычынна-выніковых сувязей. То бок мы ніколі не ведаем, чаму з ім здарылася нейкае шчасце ці з ім здарылася нейкая катастрофа жыццёвая. Фільм здымаўся без фінансавання, а ролі ў ім выконвалі непрафесійныя акторы. Збольшага ўдзельнікі клубу гістарычнага танцу. Алегу дасталася роля рамантычнага краўца Шмуліка. Аматары ў кадры ў першую чаргу унеслі ў фільм нейкую непрадказальнасць эмоцый, непрадказальнасць нейкіх дзеянняў, таму што нешта ім было рабіць складана, прыйшлося гэта мяняць. Рэжысёрка вырашыла не размяшчаць фільм у сеціве, бо як сапраўднае нямое кіно ён ідзе пад жывы акампанемент тапёраў. Сабралі сваю капелю, там у нас акардэон, басетля, скрыпка, бубен, барабан. І вырашылі, што будзем вось такой капеляй прыязджаць, паказваць кіно, ахучваць яго гэтымі тэмамі музычнымі, клезмерскімі, беларускімі. А заканчваецца кожны паказ габрэйскімі ды беларускімі танцамі. Імпрэзы ў такім фармаце ўжо адбыліся ў Барысаве і Маладзечне. Рэжысёрка плануе прыехаць і ў іншыя беларускія гарады, а таксама паказаць стужку на фестывалях. Александра Дорская, Белсат. Роўна 28 гадоў таму, 13 ліпеня 1990 года ў гарадку пад Беластокам распачаўся самы першы фестываль музыкі маладой Беларусі, зарганізаваны беларускім аб'яднаннем студэнтаў і гмінным асяродкам культуры. А ўжо праз тыдзень, 20 і 21 ліпеня, басовішча адбудзецца 29 раз. Сёлета на гарадоцкай сцэне чакаюцца Крамбамбуля і Нейрадзюбель, без назвы і разбітае сэрца пацана, Нагуаль і петля пристрастия, Іла энд Фрэнс і Колер, Сноп Сноу, Эрік і я, Морквацвет і Вілінська. Для гледачоў імпрэза бясплатная, а Белсат, як і ў мінулыя гады, аказвае медыйнае падтрыманне фестывалю. Назвы частак цела ці хваробаў і асаблівасці перакладу медычнай тэрміналогіі, беларуская лацінка і найлепшыя прадстаўнікі айчыннай медыцыны. Усё гэта ў адным падручніку для студэнтаў. Беларуская мова, прафесійная лексіка для медыкаў. І не толькі гэта. Для того, каб папаўняць лексічны запас, развіваць вусную мову, у падручніку ёсць урыўкі з розных апавяданняў, так ці інакш звязаныя з медыцынай. І яшчэ гадоў 15 назад я палічыў вельмі неабходным увесці апавяданне медсястры Светланы Алексеевич з яе кніжкі «Цынкавыя хлопчыкі». Студэнты ахвотна чытаюць, пераказваюць. Віктор Варанец ужо 2 дзесяцігоддзі даследуе прафесійную медычную лексіку. За гэты час навуковец выдаў каля 20 выданняў. Цяпер жа падсумаваў напрацоўванні ў падручніку. Найбольш засмучае яго пытанне пра тое, адкуль ён узяў беларускія адпаведнікі для медычных тэрмінаў. Вы уяўляеце паляка, які запытаецца у другога паляка, адкуль узяліся гэтыя словы. То есть для іх гэта нармальная з'ява, словы гістарычна з'явіліся. І расіяне на гэтым не замарочваюцца, і ніхто іншы. А вось у беларусаў настолькі заніжаная самаацэнка, што мы ўвесь час
Думаем, ну як гэта ў беларускай мове могуць быць тэрміны. А як паставяцца да беларускай мовы з вуснаў доктара патэнцыйныя пацыенты? Наверное, это правильно было бы. Ну, потому что мы живем в Беларуси и должны знать свой язык. Кому-то удобнее общаться с человеком, который разговаривает на русском языке, кому-то на белорусской мове. Розницы нема. Я считаю, что надо знать и белорусскую, и русскую, чтобы можно было изъясняться. Кто-то ж есть, который только по-белорусски разговаривает, и где-то чего-то не понимает. Конечно, белорусскому. А белорусский язык красивый. Станоўча ўспрымаюць беларускую мову і студэнты-медыкі. Пра гэта сведчаць і штогадовыя апытанні ва ўніверсітэце. 90 нават з хвосцікам адсоткаў студэнтаў спрыяльна ставяцца да беларускай мовы. Ім падабаецца беларуская мова. На 4-м курсе у нас ёсць факультатыў, людзі нават запісваюцца. І ведаеце, зараз размаўляць на беларускай мове стала брэндава. Кніга Віктара Варанца сталася першым падручнікам для медыкаў з грыфам Міністэрства адукацыі. Цяпер аўтар працуе над новым выданнем расійска-беларускага слоўніку лекавых раслінаў. Ірына Дарафейчук, навіны культуры.